Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу. Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто далучаецца да нас і праглядае YouTube-канал. Заўсёды дзякую за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб таксама слухаць гэтыя катэхезы. Разважаем пра святую імшу, хочам праз здабытыя веды больш актыўна прынимаць удзел у святой імшы, каб нашая любоў да Езуса Эўхарыстычнага павялічвалася і каб сапраўды гэтае асаблівае спатканне напаўняла нас вераю у Божую прысутнасць. Як заўсёды на пачатку памолімся, папросім Божага Духа, каб прыйшоў да нас, быў разам з намі і напаўняў нашыя сэрцы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, будь з намі, напаўняй нас, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, асвятлі наш розум, распалі нашыя сэрцы, каб яны гарэлі любоўю да Бога і да Касцёла. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю выслухаць чарговую катэхезу. Знаходзімся ў другой частцы святой імшы. Мы так яе дзелім дзеля таго, каб лягчэй можна было гэтыя веды прысвоіць. Гэта літургія слова. І сёння апошняя частка складовая гэтай літургіі – гэта агульная малітва. Святы Ян Павел II у дакуменце Dies Domini так напісаў. Паслухайце, калі ласка. Адноўленыя і падмацаваныя штотыдневым рытмам, хрысціянская надзея становіцца закваскай і святлом таксама чалавечай надзеі. Вось чаму малітва вернікаў ахоплівае патрэбы не толькі хрысціянскай супольнасці, але таксама ўсяго чалавецтва, а Касцёл, збіраючыся разам на эўхарыстычную цэлебрацыю, паказвае свету, што ён падзяляе радасць і надзею, смутак і турботы сучасных людзей, асабліва бедных і ўсіх, хто церпіць. Вось такая цытата. І перад тым, як будзем разважаць на тэму ўжо чарговай часткі літургіі, хацела б сёння засяродзіцца над паняццем просьбаў у літургіі. Малітва за іншых людзей у хрысціянскай літургіі выцякае са слоў святога апостала Паўла, который ў першым пасланні да Тимофея так напісаў: «Перш за ўсё, я заклікаю, каб прашэнні, малітвы, просьбы аб заступніцтве і падзякі узносіліся за ўсіх людзей, за каралёў і за ўсіх, хто мае ўладу, каб мы маглі весці спакойнае і ціхае жыццё ва ўсёй пабожнасці і годнасці». З вуснаў жа Езуса Хрыста паходзіць яшчэ больш пераканаўчы заклік любові ворагаў, злучаны таксама з малітваю за іх. Паслухайце з Евангелія паводле святога Мацвея. «А я кажу вам, любіце ворагаў вашых і маліцеся за тых, хто пераследуе вас, каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ў нябёсах. Бо ён загадвае сонцу свайму узыходзіць над дрэннымі і добрымі і пасылае дождж на справядлівых і несправядлівых». Падчас літургічных сабранняў мы молімся за розных людзей і ў розных справах. Часамі кажам, гэта нашыя інтэнцыі, тыя добрыя намеры, якія мы ўзносім да Пана Бога. Пра гэта даюць сведчанні шматлікія аўтары і святыя, пачынаючы ад пачатку хрысціянства.
Клімент Рымскі, Палікарп, Юстына Палагет і таксама многія іншыя. У літургіі заходняй і ўсходняй знайшлося вельмі шмат месца на розныя такія інтэнцыі і просьбы. Іншае месца на заступніцкую малітву замацавана ў літургіі Вялікай Пятніцы. Памятаем гэтую літургію, калі гэтая малітва яна вельмі разбудаваная, узгадвае інтэнцыю святар чи д'якан, а потым такая даўжэйшая просьба яна спяваецца. Таксама у літургіі пасхальнай вігіліі перад святой імшой у літургіі святога Амброзія у нядзелі Вялікага посту. Таксама можна знайсці, пачуць вельмі такую разбудаваную малітву за ўсіх людзей. Агульная малітва мае вельмі шмат назваў. Называем яе малітва вернікаў, малітва паўсюдная і ўжываюцца часамі яшчэ іншыя назвы. Падчас аднаўлення літургіі апошняга Другога Ватыканскага сабору вярнуліся да старахрысціянскага звычаю заступніцкай мадлітвы падчас Эўхарыстыі. Яна мае сваё месца пасля Евангелля, гаміліі і вызнання веры. Яна прыналежыць да тых элементаў, пра якія Канстытуцыя аб літургіі так піша. Пэўныя элементы, страчаныя цягам вякоў, неабходна вярнуць згодна з даўняй традыцыяй айцоў касцёла, калі гэта будзе карысна ці неабходна. Трэба звярнуць увагу на тое, што амаль што праз 1500 гадоў гэтай малітвы не было ў рымскай літургіі. Таксама яшчэ трэба дадаць, што у літургіі гадзінаў, гэта значыць у малітве брэвіярыям, менавіта такая малітва знаходзіцца ў ютрані і ў нешпарах. Таксама іх можна знайсці, гэтыя малітвы агульныя, малітвы вернікаў, у абрадах благаслаўлення асобаў ці таксама рэчаў. Таксама калісьці падчас урачыстага спеву інтранізацыі пасхалу, экзультет, далучаліся кароткія малітвы. Да таго тыпу малітваў адносяцца таксама літаніі, асабліва ў другой частцы маюць яны характар заступніцкай малітвы. Гэта так некалькі слоў з гісторыі. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу падкрэсліваюць, што народ пэўным чынам дае адказ на прынятае з верай Божае Слова. І выконваючы свой абавязак, который вынікае з атрыманага хросту, гэта значыць з таго таксама паўсюднага святарства, ахвяруе Пану Богу малітвы за збаўленне ўсіх людзей. Заахвочвае таксама, каб прамаўляць гэтую малітву на імшах з народам такім чынам, каб узносіліся просьбы за касцёл, за тых, хто намі кіруе, за прыгнечаных цяжкімі жыццёвымі абставінамі і за ўсіх людзей аб збаўленні ўсяго свету. Звярнуць нам трэба ўвагу, што вельмі выразна гучыць, пра гэта мы казалі, адказ на Божае Слова. У літургіі слова мы не толькі слухаем, што Бог нам кажа, першае, другое чытанне, псальм, Евангелле, але таксама адказваем на гэта слова. Адказам з'яўляецца гамілія святара, адказам з'яўляецца, калі трэба у літургіі вызначана вызнанне веры, і адказам з'яўляецца менавіта агульная малітва альбо малітва вернікаў. Парадак гэтай малітвы, устаноўлены касцёлам, касцёльнымі нормамі, ён наступны. Першая інтэнцыя, першая просьба аб патрэбах касцёла. Гэтыя патрэбы сапраўды вельмі вялікія, шматлікія. Важна, каб мы пачулі, аб чым моліцца святар чи лектар, той, хто чытае малітву вернікаў. Якая патрэба касцёла у гэты дзень, у гэтае свята, у гэтую урачыстасць асабліва гучыць. Гэтая малітва нам таксама хоча прыгадаць, што ёсць такая патрэба касцёла, за гэта трэба маліцца. Далей за кіруючых дзяржавамі і за збаўлення ўсяго свету.
Гэта малітва, як мы кажам, за свецкую уладу, аб тым, каб мудра, справядліва кіравалі у іншых справах, таксама вельмі важная і патрэбная. Трэцяя інтэнцыя за прыгнечаных жыццёвымі цяжкасцямі. Розныя абставіны, розныя цяжкасці. Напэўна, ніколі не ўдасца ўсіх іх пералічыць, але дзеля гэтага ёсць малітва вернікаў у розных днях, урачыстасцях, ва ўспамінах, каб некую асаблівую гэтую абставіну звярнуць увагу і за гэтых людзей абцяжаранымі такімі сваімі крыжамі памаліцца. І апошняя інтэнцыя за мясцовую супольнасць, парафіяльную ці некай групы, супольнасці касцёла, манаскай супольнасці, тая, которая сапраўды вельмі важная, актуальная, вельмі часта агучвае святар тую інтэнцыю, у якой таксама моліцца падчас святой імшы. На некаторых асаблівых цэлебрацыях, напрыклад, пры канфірмацыі, сужэнстве, пахаванні, гэты парадак інтэнцыі можа дастасавацца да патрэбы гэтых людзей. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу падаюць таксама спосаб выканання агульнай малітвы. Абавязак цэлебруючага святара, таго, хто ўзначальвае літургію, у тым, каб са свайго месца кіраваць малітваю. Ён уводзіць у малітву кароткім уступам, у якім запрашае вернікаў памаліцца і таксама завяршае гэтую малітву вернікаў заключнаю малітваю. Інтэнцыі, якія прапануюцца, павінны быць прадуманыя, укладзеныя з мудрасцю і таксама у некалькіх словах прадстаўляюць маленне ўсёй супольнасці. Звычайна яны прамаўляюцца з амбоны ці таксама з іншага прыдатнага месца, прамаўляе іх дыякан, кантар, лектар альбо некая вызначаная свецкая асоба. Народ, стоячы, выяўляе сваю малітву, адказвае таксама на гэтую просьбу. Калі мы чуем «Цябе просім», адказваем «Выслухай нас, пане». Можа быць іншы некі, скажем, рэфрэн, малітоўны, который паўтараецца, альбо можа быць таксама хвіліна маўчання, цішыні. Ёсць просьба, пасля якой наступае хвіліна маўчання, і кожны ў сваім сэрцы менавіта ў гэтай просьбе моліцца, узносіць да Пана Бога свае прашэнні. Мяркую, што важнай заўвагай з'яўляецца тое, каб інтэнцыі, якія прапануюцца, павінны быць прадуманыя, укладзеныя з мудрай шчырасцю у некалькіх словах і прадстаўляць маленні ўсёй супольнасці. Ёсць шмат людзей, якія часамі крытычна ставяцца да інтэнцыі агульнай малітвы. Бываюць гэта сказы некія непрадуманыя. Відаць, што нехта, мы кажам, на хаду выдумвае гэтую малітву. Таксама сама інтэнцыя, яна зусім не падкрэсліваецца, калі так паслухаеш, невядома, аб чым мы молімся. За ўсё і там нічога канкрэтнага няма. Павінна яна вельмі канкрэтна прагучаць. Часамі гэтыя просьбы выкарыстоўваюцца для прадстаўлення сваіх уласных, можа, нейкіх зацікаўленасцей. Нерэдка вельмі моцна напэўнены яны такім таксама маралізатарствам, як павінна быць, як мы маем жыць, так таксама не павінна быць, не так павінна выглядаць малітва вернікаў. Вельмі часта можа такі слабы, невыразны спосаб прачытання праз лектара, ён зусім не даносіцца да вушэй слухачоў, удзельнікаў літургіі, аб чым мы молімся. Удзельнікі павінны дадумвацца, што там той чытаючы сказаў. І гэта сапраўды вельмі адказнае заданне і адказная функцыя. Звяртаю увагу асабліва да ўсіх тых, хто прымае такі чынны удзел, дзейсны удзел у літургіі і чытае гэту малітву вернікаў. Ёсць таксама такая магчымасць, каб гэтую малітву вернікаў мы, рыхтуючыся да літургіі, сапраўды самі яе запрапанавалі.
Можа так быць, часамі да святароў падыходзяць людзі, я хачу памаліцца аб нечым, а вы самі выдумаеце, неяк, скажам так, кажуць, часамі украсці яе, зрабіць яе такой прыгожай. Вельмі важна, каб малітва была шчырай. Не столькі прыгожай, Бог не любіць прыгожых слоў, яны нам патрэбныя. Бог глядзіць у сэрца, і чым прасцей, тым сапраўды яна, мяркую, перад Богам прыгажэй гучыць. Можна запрапанаваць напісаную на картачцы перад літургіяй, калі гэта ваша інтэнцыя, сапраўды укладзеная, прадуманая, падаць святару, каб ён таксама аднёсся, праглядзеў гэта, і яна будзе, мяркую, прачытана падчас літургіі. Гэта будзе сапраўды вельмі карысна для нас, калі да літургіі рыхтуемся і ведаем, што, як мы кажам, гэта наша імша, наша інтэнцыя, некай супольнасці альбо сям'і некай, а з другого боку таксама гэта паказвае, што касцёл жывы, ён жыва вельмі так практычна удзельнічае ў літургіі. Не толькі прыходзім, каб паслухаць, бо, так як мы казалі раней, ёсць літургічныя кніжкі, кнігі, у якіх таксама запісаныя малітвы на кожны дзень, прыгатаваныя, найчасцей з іх мы карыстаем, а я запрашаю, таксама заахвочваю, каб менавіта ў такі больш жывы спосаб прынимаць удзел у прыгатаванні, але потым таксама у чытанні малітвы вернікаў. Адзін з багасловаў падкрэслівае, што такія просьбы не павінны быць неякімі-то кароткімі казаннямі, як мы кажам, нравоучэннямі, а не кароткімі вызнаннямі веры, бо веру мы ўжо вызналі, гамілію мы ўжо пачулі. Яны не могуць быць таксама урыўкамі з прэсы. Аглядаем тэлебачанне, слухаем радыё і ведаем больш-менш, што ў свеце робіцца. І сапраўды, калі даходзіць да нас гэта інфармацыя, мы хочам памаліцца у тых інтэнцыях, якія ўзнікаюць у сэрцы. Гэта нармальная хрысціянская рэакцыя, асабліва калі хтосьці церпіць. Толькі з другого боку не можа так быць, што мы як бы ўсе гэтыя навіны пазбіраем і адразу ж ва ўсіх гэтых навінах будзем маліцца іх падчас святой імшы называць. Не можа таксама малітва вернікаў быць такім каментарыем альбо нейкім заклікам палітычным ці яшчэ іншым ідэалагічным. Яна павінна быць поўная веры і пакоры, просьба узнесеная да пану Богу. Звярнуць увагу трэба, што малітва вернікаў, так як структура кожнай малітвы, не мае мець характару такой інструкцыі. Калі мы молімся і вызначаем пану Богу, што Бог павінен, должен зрабіць, так, і найлепей яшчэ тады, як мы хочам. Такая малітва, калі мы сапраўды верым, яна павінна быць вельмі пакорнаю. Звярнуць увагу на тое, што, канешне, мы просім, маем свае просьбы, але адказ, выкананне, гэта ўсё Божая воля. Калі будзе на гэта Божая воля, калі гэта будзе згодна з Божай воляй, часцей такіх зваротаў ужываць, і яны сапраўды будуць для нас вучыць, што не ад нас залежыць тое, ці Бог нас паслухае, але ён выконвае сваю волю. Мы адкрываем свае сэрцы, перад ім запрашаем, часамі ў цяжкія сітуацыі, а Бог дапамагае сваім спосабам і ў свой час. Айцец святы Францішак, гаворачы катэхезы пра святую імшу, калі гаворка ідзе пра малітву вернікаў падчас святой імшы, звярнуў нашу ўвагу на дзве справы. Першая справа падчас кожнай малітвы, але асабліва малітвы літургічнай ці малітвы вернікаў, гэта быць пакорным. Быць пакорным гэта значыць паводзіць сябе у сэрцы перад Богам як дзіця, которое з аднаго боку вельмі давярае свайму айцу нябеснаму, ведае, што айцец заўсёды клапоціцца і ведае мае беды, мае патрэбы, мае радасці, ён заўсёды мне дапаможа. А з другого боку дзіця, которое таксама адкрывае сэрца, падае руку, бо патрабуе Божай дапамогі, адчуць, што Бог са мною, асабліва тады, калі і цяжка.
З другого боку, гэтая пакора вучыць нас, што Бог, Ён кіруе светам, Ён усемагутны. Ён таксама вядзе нас праз жыццё. Нашая справа, як мы кажам, не вырывацца ўперад, але даць сябе правесці. Менавіта праз такую пакорную малітву. Гэта не значыць, што трэба маўчаць. Можа хтосьці сказаць, Бог жа ж усё ведае, навошта яму гэта гаварыць. Гэтыя просьбы нам патрэбныя як супольнасці, у гэтай супольнасці літургічнай, яны ажыўляюць нашу веру менавіта ва ўсемагутнасць Пана Бога. З другого боку, пашыраюць нашыя сэрцы. Звярніце ўвагу, якая перспектыва. Мы бачым патрэбы касцёла ўсяго, бачым патрэбы свету, тых людзей патрабуючых, не толькі з'яўляемся такімі, можна часамі сказаць, эгоістамі, которые жывем сваімі патрэбамі, але чуем сэрцам шырэй і глыбей. Мы супольнасць касцёла. Другая справа, на якую звяртае ўвагу папа Францішак, гэта той момант захаплення, дзіцячага захаплення. Ці падчас малітвы я умею перажыць такое захапленне. Захапленне з таго, што Бог мяне чуе. У гэта сапраўды трэба верыць, гэтаму трэба Богу давяраць, але таксама з захапленнем, калі я выказваю просьбу, я захапляюся тым, што Бог слухае мяне. Ён мяне чуе. Гэта выраз любові да мяне. Гэтае захапленне вядзе да таго, што я сапраўды, як такое Божае дзіця, хачу стаць перад Богам і выказаць гэтую просьбу. Часамі гэта будзе, як мы кажам, горкая просьба, бо цяжкасць, а часамі будзе гэта вялікая радасць, падзяка, праслаўленне Пана Бога. Пакора і захапленне. Гэтыя два элементы вельмі важныя ў малітве. Мы гаворым пра малітву агульную, малітву вернікаў, каб мы з такім менавіта настаўленнем умелі перажыць, выслухаць гэтую малітву, калі трэба улучыцца ў яе, вельмі сардэчна да гэтага запрашаю, але заўсёды з такой адкрытасцю перажываць гэтае спатканне з Панам Богам. На гэтым хацеў бы закончыць сённяшнюю катэхезу і пажадаць усім нам, калі чарговы раз пойдзем на святую імшу, каб асаблівым чынам улучыцца ў малітву вернікаў. Каб сапраўды гэта была мая малітва. Я ж таксама вернік. Я прыношу частку сябе, свайго сэрца на гэтае спатканне. Каб таксама адчуць, што і я ахоплены гэтай малітваю. За мяне моліцца ўвесь касцёл. Не толькі тут, у маёй супольнасці, а ва ўсіх іншых кутках, на святых імшах, дзе перажывае літургію хрысціянскі народ. Няхай удзел у малітве вернікаў будзе для нас таксама такой радасцю. Заўсёды адчуваем Божую падтрымку і падтрымку супольнасці, якая моліцца, а праз гэта, калі дваіх ці траіх разам аб чымсьці просіце на зямле, я гэта выканаю, я буду сярод вас. Няхай добры Бог нам благаслаўляе, добрага спакойнага вечару і таксама глыбокага перажыцця святой літургіі. Хвала Хрысту! Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.